Вітаю вас на канале Данелиус. Гаворка сёння пойдзе пра прапаганду і маніпуляцыі. Так, правильно, это канал беларускага урбаніста, не хвалюйцеся, хутка ў канцы роліка я вам все патлумачу. Прапаганда стала амаль галоўнай зброяй як палітычнай, так і вайсковай барацьбы ў 21 стагоддзі. Дзякуючы ёй аўтакраты, дыктатуры і таталітарныя культы пераварочваюць праўду з ног на галаву. А падманутыя людзі абараняюць самыя жахлівыя рэчы. Але як распазнаць падман і не стаць ахвярай чарговых маніпулятараў? І так, 7 прыкмет таго, што інфармацыя мае прапагандысцкія рысы. Паехалі. Першая прыкмета – гэта прымітывізацыя. Ахвяра прапаганды не павінна доўга думаць ці даследаваць тое, што ёй кажуць. Для прыклада, усе палітыкі збіраюцца нас падмануць, захадам кіруюць геі, а ва ўкраіне адні фашысты. Такая прымітывізацыя стварае ворага і робіць найпрасцейшымі наступныя маніпуляцыі. Пра то, што вы в развязе дзесяткі зусім разных краін па талерантнасці, у свеце розныя палітыкі і ультраправыя ва ўкраіне далёка не галоўная палітычная сіла, замоўчваецца. Навошта ламаць галаву, калі ўсё кажуць за вас? Наступная прыкмета – падкрапленне. Прымітыўныя штампы трэба ўзмацняць, інакш ахвяра проста перастае верыць ва ўсю гэтую дурноту. Таму час ад часам робяцца ўпросы ці знаходзяцца навіны, напрыклад, пра неонацыстаў і скандалы ў палітыкі, якія даказваюць тую канцэпцыю, якую патрэбна знайсці маніпулятарам. Каб не стаць ахвярай прапаганды, трэба правяраць крыніцы і кантэкст сітуацыі, чытаць сацыяльныя даследаванні і гэтак далей. На жаль, прафесійна працаваць з дадзенымі могуць не ўсе, а прапагандысцкія каналы ёсць у кожнай хаце. Трэцяя прыкмета – нагнетанне сітуацыі. Гомасексуальны захад атакуе, украінскія фашысты ў беларускіх лясах, а сусветны ўрад прыдумаў коронавірус. Стэрэатыпы павінны быць не проста фактамі ў галаве гледача, пачуццё пагрозы мацнейшы трыгер псіхалогіі чалавека. А калі ёсць пагроза, то ёсць і ратаўнік, мясцовы аўтакрат, тэлепрапаведнік ці канфлікт у вашым рэгіёне. Калі бачыце моцнае нагнетанне ў кантэнце, які вы глядзіце, ведайце, вас хочуць скарыстаць. Далей, дыскрэдытацыя іншага пункта гледжання. Сапраўдная журналістыка не прыніжае адзін ці другі бок канфлікта ці меркавання. Высновы робіць сам глядач, але прапаганда яўна ці не зусім заніжае той бок, які ёй патрэбна. Для прыклада, запрашаюць на ток-шоу аднаго ці двух апанентаў, але большасць зала, ведучы і масоўкі іх дыскрэдытуюць. Пятая прыкмета – стварэнне прапагандысцкіх аўтаматызмаў. Гэта падсвядомая забарона крытычнага аналіза некаторых з'яў для ахвяры маніпуляцый. Гэта калі чалавек настолькі паверыў у створаную для яго ілюзію, што пры аб'ектыўным аналізе ён адразу займае глухую абарону, адключае пры гэтым думкі кшталту «а што, калі я не прав?». Гэтаму спрыяе так званы эфект Даннінга-Крюгера, калі людзі з нізкай кваліфікацыяй не ўмеюць прыняць сваю неправату. Шостая прыкмета – стварэнне добрага вобраза тых, на карысць каго ствараецца гэта прапаганда. Думаю, вы самі ўсё пра гэта ведаеце. Але, напрыклад, я калісьці быў адэптам таталітарнага культу. Ролік пра гэта ў правым верхнім углу экрана. Там настолькі загуляліся ў прапаганду, што калі размова ў роліках шла пра веру ці яе кіраўніцтва, змянялася не толькі музыка, но і асвятленне, светакарэкцыя, выявы. Уважліва сачыце за кантэнтам. Сёмая апошняя рыса – гэта перашкода іншым супрацьлеглым крыніцам ці медзіа. Тымі, для каго ствараецца прапаганда. Калі ў вашай дзяржаве зачыняецца медыа, дакладна штосьці не так. Калі ў вашай рэлігіі ці суполцы забараняюць чытаць іншыя крыніцы інфармацыі, 99%, што вас
падманваюць. Насамрэч, прыкмет прапаганды і маніпуляцый значна больш, але я распавёў самае важнае. Пішыце ў каментарах, якія медыа, на вашу думку, з'яўляюцца прапагандысцкімі, і ці было ў вас такое, што вы самі станавіліся ахвярай маніпулятараў. Стаўце падабайкі, калі вы лічыце, што гэты ролик карысны для грамадства. А тым, хто цікавіцца будучыняй майго канала, прашу застацца яшчэ на некалькі хвілін. Дзякуй. Так, машына часу існуе. Сябры, магчыма, вы заўважылі, што тэматыка і канал неяк змяніліся. Больш за тое, ўжо амаль месяца не было ніякіх роликаў. Не хвалюйцеся, я не губляў задарма час. Апошнім часам я заўважыў, што не маю шмат увагі да беларускага урбанізму. Па-першае, я не ў краіне фізічна, па-другое, бытавыя пытанні наконт пераездаў і іншыя справы. Яны выбівалі з мяне запал рабіць якасныя ролікі ў гэтай галіне. Канал проста ператварыўся ў рэакцыю на польскія гарады, якой на ютубе мяркую шмат. А я хочу прасоўваць добрыя ідэі для сваёй аўдыторыі. Яшчэ, акрамя урбаністыкі і транспарту, ёсць шмат розных з'яў і тэм, якімі я цікавіўся ці займаўся падчас жыцця. Агульнаадукацыйных беларускіх ролікаў на ютубе вельмі не хапае. Падчас паўзы я пераасэнсаваў сваё бачанне гэтага канала. Як будзе далей, урбаністыка застанецца адной з галоўных тэм, будзе выходзіць не так часта, але падрыхтавана і якасна. Больш за тое, застануцца і падарожжа. Да яе далучацца і агульнаадукацыйныя грамадска-палітычныя ролікі, напрыклад, як вы бачылі толькі што. Я буду распавядаць вам пра гісторыю і цікавыя з'явы і гэтак далей. Якасна і па-беларуску. Думаю, што ад гэтага выйграюць і беларускамоўныя гледачы, і якасць майго контента. Так, цяпер канал мае больш персаналізаваную назву. Спадзяюся, яна вам спадабаецца. Пішыце ў каментары, якую тэму вы хочаце наступны раз бачыць у роліках. І да новых сустрэч. Жыве Беларусь!